Прывітанне, сябры! З вами Яніна і гэта дзікае паляванне. Мы працягваем працу па фіксаванні злачынцаў, хто здрадзіў беларускаму народу. А ніводная пачвара не мусіць сысці без пакарання. Кожнага разу, праглядаючы спісы, я задумваюся, а ці усведамляюць яны, што яны робяць? Наколькі гэта кепска з пункту гледжання маралі і закону? І мне здаецца, што значная частка якраз выдатна ўсё разумее. Але хтосьці праз крывадушнасць і цынізм не хочуць паступаць як трэба. Хтосьці праз маладушча і баязлівасць. Але кожны атрымае па справах. Сёння суддзі з Гомельскай вобласці. Перад тым, як мы пачнем, я папрашу вас падпісацца на канал, падставіць пад гэтым відэо падабайку і напісаць у каментарах некалькі слоў, каб як мага больш людзей убачылі твары ворагаў беларускага народа. А калі вы хочаце падтрымаць маю каманду, у апісанні я пакінула спасылку для ахваравання. Загадзя дзякую усім, хто адгукнуўся. Першы ў спісе суддзя Гомельскага абласнога суду Доля Мікалай. Першы свой палітычны прысуд у выглядзе штрафу ён вынес яшчэ ў 2011 годзе, а пасля 2020-го разгарнуўся па поўнай. Галоўнае ягонае дасягненне – удзел у справе Ціханаўскага. Сергею Ціханаўскаму ён даў 18 год пазбаўлення волі, Мікалаю Статкевічу 14 год, Ігару Лосіку 15, Зміцеру Папову 16 год, Артёму Сакаву 16, Уладзіміру Цыгановічу 15 год. Апроч гэтага ён прысудзіў 5 год журналістцы Белсату Ірыне Слаўнікавай за тое, што яна журналістка Белсату. Яшчэ 3 гады жыхаркі Мозара за відэа перасоўвання расійскіх акупантаў. Ці 2,5 гады жыхару Жлобіна за абразу Лукі. Што магу сказаць? Гэта абсалютнае татальнае вар'яцтва. Спадар Доля, вылюдак і калабарант. І не саромеецца гэтага. Людзі гэта помняць і не забудуць. Другая пачвара тыдня – Салоўскі Сяргей, суддзя Цэнтральнага раёну Гомеля. На ім купа палітычных прысудаў. Самая вядомая справа – суд над праваабаронцамі вясны Леанідам Судаленкам і валанцёркай арганізацыі Тацьянай Ласіцай. Судаленку далі 3 гады, Ласіце 2,5. Яшчэ столькі жа далі валанцёркі Марыя Тарасенка, але яна паспела збегчы з краіны. Прысудзіў 2 гады калоніі жанчыне за тое, што яна схапіла амапаўца за руку падчас чарговага нядзельнага маршу. Ці 2,5 гады мужчыне за тое, што схапіў міліцыянера за адзежду і адарваў гузік. 3 жыхарам Гомеля па году за тое, што сарвалі сцяг. І падобных прысудаў хапае. Апроч гэтага па адміністратыўным справам прысудзіў розным беларусам больш за 200 сутак арышту. Карацей, я спадзяюся, што спадар Салоўскі адкажа за кожны прысуджаны ім дзень зняволення. Такое забываць нельга. Пачварай нумар 3 будзе Восіпава Алеся, суддзя Цэнтральнага раёну Гомеля. 3,5 гады яна вынесла Гамельчуку за тое, што ён развешваў па горадзе сцягі, а побач пакідаў скрынкі з пустымі петардамі і карыкатурамі на амап. 3 гады хіміі і 1000 рублёў штрафу за абразу кіраўніка гомельскага амапу. Або 3 гады калоніі Гамельчуку за 3 удары міліцыянеру, які яго жорстка затрымліваў. Яшчэ 3 гамельчанам, аднаму 3,5 і 2 па 1,5 за ўдзел у пратэстах. І гэта не ўсе яе прысуды. Такія, як Восіпава, уяўляюць сабой карыкатуры на правасуддзе. За ганьбу і гвалт над законам такія, як яна, будуць мець адказнасць і перад грамадствам, і перад дзяржавай. Наступны ў спісе суддзя Гомельскага абласнога суду Бягун Васіль. Ён разглядаў апеляцыйную скаргу Сергея Ціханаўскага і пакінуў злачынны прысуд у сіле. Апроч гэтага прысудзіў 2 гады калоніі гамельчаніну Паўлу Бобченка за тое, што ён назваў у сацыяльных сетках сілавікоў недалюдзьмі і выказаў спадзёў, што тыя адкажуць за свае злачынствы. Я упэўнена, што адкажуць, як і суддзя Бягун, які нікуды ўжо не збяжыць. Апошні на сёння суддзя Жыткавічскага раёну Аношка Александр. Вынес 1,5 гады калоніі чалавеку за тое, што той апублікаваў у аднакласніках відэа, дзе журналісты эмацыйна абмяркоўвалі Луку. Аношка палічыў гэта абразай прэзідэнта. Таксама судзіў беларусаў за абразы прадстаўнікоў рэжыму ў закрытых працэсах і вёў адміністратыўныя справы. Усіх іх аб'ядноўвае адно – нежаданне служыць людзям і сумленню. Такая сістэма падаецца устойлівай, але ніхто і нішто не вечнае. І са смерцю уладара можа прыйсці нечаканая адплата, нават для самых недатыкальных. Прыклад – Лівія. Усе ведаюць гісторыю страшнай смерці дыктатара Муамара Кадафі, якога Лука ў свой час яшчэ называў сябрам. Але ў гісторыі падзення Джамахірыя яшчэ цікава тое, што стала з галоўным паплечнікам тырана. Адзін з найвядомейшых – Абдула Аль-Сінусі. Былы кіраўнік службы бяспекі і вайсковай выведкі. Ён быў прафесійным катам яшчэ ў 70-х, катаваў зняволеных і забіваў палітычных праціўнікаў Кадафі.
той яму дзякаваў сяброўствам і блізкімі сувязямі. Аль-Сенусі быў жанаты на сястры жонцы ўладара Лівіі. Ён свядома зрабіў выбар быць мясніком дыктатара. Па ягоных загадах ён арганізоўваў дыверсіі і тэракты па ўсім свеце. Яго абвінавачвалі ў дапамозе ірландскай рэспубліканскай арміі у прычетнасці ў тэракце ў Локбері. Апроч гэтага, ў 1989 годзе быў падарваны рэйс, які ляцеў з Нігера ва Францыю. Праз 10 год французскія ўлады прызналі Аль-Сенусі арганізатарам тэракту і вынеслі вырак пажыццёвае зняволенне. Але ён пазбягаў адказнасці аж да самога краху рэжыму Кадафі. Калі паўстанне толькі пачыналася, Аль-Сенусі прымаў удзел у падаўленні першых выбухаў незадаволенасці. Але назапашная нянавісць выбухала праз край. І ўсё пачало сыпацца. Былы усімагутны кіраўнік спецслужбаў паспрабаваў збегчы, але быў затрыманы ў Маўрытаніі ў 2012 годзе. У 2015 яго прысудзілі да смяротнага пакарання, але дагэтуль не забілі. У Лівіі былыя прыхільнікі дыктатара патрабуюць ягонага вызвалення. Сваякі ахвяраў тэрактаў экстрадыцыі ў Брытаніі. Дзяліцеся ў каментарах вашымі думкамі наконт долі, якая чакае злачынцаў у мантыях, якія здрадзілі беларускаму народу. А таксама пішыце на пошту і дасылайце новых фігурантаў. З вамі была Яніна, і гэта дзікае паляванне. Да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!